Дарагія, я хочу сказаць вам дзякуй кожнаму, хто сёння стаіць побач з Беларуссю, хто не маўчыць, хто дзейнічае. У гэтым і ёсць наша сіла. І я ведаю, як гэта цяжка, я ведаю, якой смеласці гэта патрабуе кожны дзень, кожны крок. І менавіта таму тое, што вы робіце, мае вялікі сэнс. І з 11 па 17 траўня у нас ёсць магчымасць зрабіць яшчэ адзін важны крок, паказаць, што грамадская супольнасць жывая, што яна дзейнічае і мае свой голас. Людзі, якія вырашылі балатавацца ў Каардынацыйную раду, зрабілі свядомы выбар. Яны разумелі, з чым яны сутыкнуцца: ціск, пагрозы, рызыкі. І ўсё роўна яны выбралі балатавацца. І гэта выклікае шчырую павагу. Я часта чую крытыку, і гэта нармальна. Мы ўсе хочам лепшага. Але я за гэты час зразумела адну простую рэч. Змены нараджаюцца там, дзе ёсць удзел. Не звонку, а знутры. Беларусь будуецца ў кожным рашэнні, у кожным выбары. І Каардынацыйная рада будзе такой, якой мы яе зробім.